Даўным-даўно, калі на нашай зямлі яшчэ не было цэркваў, славяне пакланяліся розным язычніцкім багам. Але бога зімы і холада Зюзю ведалі толькі на беларускіх землях. Па-рознаму ўяўлялі людзі Зюзю, але ўсе схадзіліся на тым, што гэта стары тоўсты дзед нізкага росту, у яго белыя валасы і доўгая барада. Паназіраеце калі-небудзь, як мяккія сніжынкі кружацца ў бясконцым танцы — гэта Зюзя ціха плыве над зямлёй. Здаецца, нябачны дзед сваёй пушыстай барадой замятае сцежкі-дарожкі, атуляе снегам дрэвы, насыпае высокія гурбы. Апрануты Зюзя ў доўгае белае футра, блукае ён па свеце з вялізнай жалезнай булавой у руцэ. Калі нехта раззлуе яго, так стукне булавой у пень, што несціханы гул да неба даляціць, а пень на дробныя трэсачкі рассыплецца. Тады пачынаюцца лютыя маразы. Асабліва любіць Зюзя з усёй сілы ўдарыць у сцены хаты. Бярвенне тады пачынае трэскацца з такім гукам, быццам нехта страляе. На рэках і азёрах, на багністых балотах будуе Зюзя масты. Каб праверыць іх надзённасць, ходзіць пасля па лёдзе, стукае па ім булавою. Стогне тоўсты лёд, але вытрымлівае. Любімым месцам Зюзі з'яўляецца лес. Утульна яму тут, бо паветра ў лесе марознае і здаровае. Ёсць з кім забаўляцца: зайчыкі гуляюць з Зюзем у хаванкі, вавёркі казкі расказваюць. Кажуць, што ў вёсцы Зюзя з'яўляецца толькі дзеля таго, каб папярэдзіць сялян пра суровую зіму, значыць, шануе бог холаду добрых людзей. Каб павесяліць іх, упрыгожвае дрэвы іскрыстым інеем. Калі вецер варушыць галінкі, яркія блёсткі плаваюць у паветры, ззяюць на сонцы каштоўнымі крышталікамі. Калі ж Зюзя на кагосьці раззлуецца, то можа адмарозіць палец, нос, выстудзіць хату. Каб не злаваць бога холаду, людзі стараліся яго задобрыць. Асабліва любіў Зюзя куццю. Цёмнымі каляднымі вечарамі прыходзіў ён у вёску, зазіраў праз шыбы ў хаты, шукаў на сталах сваю любімую страву. Яму і дагэтуль пакідалі на стале трошкі куці. Кажуць пры гэтым: «Зюзя на двары, куця на стале». Часам кідаюць першую лыжку каляднай кашы за акно і клічуць служку Зюзі: «Хадзі, мароз, куццю есць!» Пасілкаваўшыся ў падзяку за шчодрасць, Зюзя пакідае на аконным шкле прыгожы ўзор, вымалёўвае зімовыя кветкі.